На ўзгорку месяц, рыжы волат, зяе так, што твары чырванеюць. Я бягу, а рукі ў бок і ўгору, птушкай стаць хачу, але не ўмею. Тата кажа: «Ты ж парчэй, дачушка, зараз возьмеш тую апельсінку». Я махаю крыламі і дужа скокваю, у іх адчуўшы сілу. Толькі не, яна ўзлятае ўвысі. Мой пясок стаў жыткі, нібы каша. Але я так веру, што калісьці гэта апельсінка стане нашай. Зноў бягу з гары, тады пад горку. Апельсінка то вышэй, то долу. І на глебу упаўшы, плачу горка, і марудна я паўзу дадому. Маці тут жа сцягвае калготкі, прычытае, ёдам лье на рану. Я не маю сіл, іду да плоту і гляджу на неба, вось так драма. Апельсінка паскакала ў бокі, з'ехала амаль што ў канаву. І цяпер мае туды-сюды падскокі не дадуць мне аніякай рады. Кацяцца гаручыя слязінкі, ззяюць дыяментамі ў вачах. Я злятаць змагла на палавінку. Апельсінка зноў змяніла шлях.